зберігаємо традиції, живемо сучасним, творим будучиню. Менавіта гэты, здається, банальний лозунг, як мага даречне у гэтым месцы. Нездарма ж сёння у час глобальной урбанізацыі і панавання IT-технологій менавіта традыцыйнае рамёства навукоўцы-этнографы лічуць маркерам нацыі. А нас, простых гараджан, вабіць сюды жаданне агарнуць неахопны час і злучыць страчаныя ланцужкі ўласнай свядомасці. О, біж назва якая, повесць часоў. Чым павязаны мы з гэтым часам, з гэтай краінай? Павязаны мы рушніком да іншай тканіны, якую ў нас стваралі. Прычым стваралі даволі такі з даўніх пор. Першыя ткацкія прылады былі знойдзены на тэрыторыі Беларусі і датуюцца прыкладна 4000 год таму назад. Ого! Сапраўды. Але менавіта кросны ў тым выглядзе, якім яны існуюць зараз, з'явіліся ў 10-13 стагоддзі. Аднак няўмольны час робіць сваё. Большасць традыцыйных самаробчых прылад, прымету поводу, рэчаў хатняга ўжытку адышлі ў нябыт, саступілі месца прамысловым вырабам. Але, каб разам з імі не адышлі ў нябыт узоры народнай творчасці, выпускніца Беларускай акадэміі мастацтваў Наталля Ткаля менавіта тут, у адной з хатак фальварку, у асяроддзі традыцыйнага побыту, зладзіла не проста музейны варыянт, а майстэрню. І за сапраўднымі кроснамі, і найцікавішы расповед ліецца, і палатно тчэцца. Вось гэткі дыванок не так даўно ў кожнай хаце быў. А як яго рабілі? Пэўна, да, такія дыванкі раней зваліся ходнікі, бо па іх звычайна хадзілі. І рабіліся яны вельмі проста. У кожнай хаце быў звычайна ткацкі стан ці кросны. Зноў такі, кросны маглі быць на сохах, яны маглі па-рознаму называцца. Які складаўся з некалькіх асноўных частак. Гэта два навоі, рамізы і бярдо, якім як бы ўплатнялі тканіну. Ну, лепей паглядзець, як гэта працуе і для чаго была кожная частка. Нагамі мы нажымаем па нажы. Пасля пракладваем стужачку. Робім, каб у нас усё было шчыльненька. Звычайна ходнікаў рабілі шмат, яны былі вельмі даўгія. Яны маглі быць па 5-6 метраў. Каб заслаць хату як бы ад дзвярэй амаль да чырвонага кута, да. Колькі часу ішло на такі дыванок? Ну, звычайна, каб вырабіць метр тканіны, можа пайсці ад гадзіны да 3-6 гадзін. Але ж бываюць складаныя ткані, напрыклад, калі рабіліся посцілкі, там кожная частка малюнка выкладвалася асобнай ніткай, і таму, напрыклад, метр такой тканіны мог рабіцца некалькі дзён. Нават ходнікі, па словах Ткалі, гэта самы просты ўжытковы варыянт ткацтва, сёння падаецца не такі просты. А як жа ўтварыць каляровы арнамент і посцілак? Вось гэта рамізы. Яны выкарыстоўваюцца для таго, каб атрымаць той ці іншы малюнак на тканіне. Звычайна, магло быць 2, 4, 6, 8 рамиз. Мы звыкла ацэньваем тканыя рэчы з пазіцыі прыгажосці, адмысловасці арнаментыкі, гармоніі каларыту. Але народнае ткацтва яшчэ і бяздонная крыніца звестак, культурна-гістарычны тагачасны мэсэдж, што не ўзор, то сімвал. Безумоўна, увогуле посцілка яна сама абазначала па сабе прастору, звычайна гэта прастора была полем. Як бы поле, якое было вельмі густа засаджана, якое мела кветкі буйныя. Вось, лічылася, што гэта ўсё як бы сімвалізуе зноў-такі багацтва і сімвалізуе дабрабыт у хаце. Зноў-такі пазней пачалі рабіць малюнкі з птушкамі, напрыклад, пеўні, пауліны. Вось, і, ну, апят-такі, розная кветка, яна мае розны сэнс. Напрыклад, калі дзяўчына была яшчэ як бы не замужам, то яе маглі ляжаць посцілкі з лілеямі. Як бы гэта таксама сімвалізавала. Але калі яна выходзіла замуж, яна ўжо рабіла, напрыклад, ружу. Вось. Калі ў яе з'яўляліся дзеці, яна рабіла кветкі, якія мелі некалькі бутонаў. Зноў такі, як бы ў кожнай посцілкі мы можам даведацца, хто яе рабіў. Як бы ёсць свая гісторыя. Так посцілкі, ручнікі, абрусы – своеасаблівая рукатворчая аповесць пра жыццё, шчасце і нестачы, мары, спадзяванні. І даруйце, гэты бок традыцыі ткацтва пры ўсёй павазе да тэхналогій ці не найбольш захапляльны. Вось зараз мы назіраем, як чэцца ручнік.
А для беларусу, вядома ж, это речи сакральная. Сапраўды, рушник, ён прымаў удзел ва ўсіх этапах жыцця чалавека, таму і ён быў сакральным. Таму што рушнікі, яны выкарыстоўваліся і на хрэсьбінах, і на вяселлі, і як бы пры пахаванні чалавека. Таму рушнік, ён меў пэўную інфармацыю аб той ці іншай падзеі. Прычым лічыцца, што тыя палосы, якія аздабляюць рушнік, яны таксама пазначаюць пэўныя этапы ў жыцці чалавека. Напрыклад, дзяцінства – гэта такая маленькая палосачка. Пасля ідзе як бы жыццё сталае, яно звычайна больш такое шырокае і насычанае, таму што ў гэты перыяд чалавек заводзіць сваю сям'ю. І зноў-такі гэта момент смерці, гэта зноў-такі такая танюткая палосачка, якая абавязкова мела чорны колер. Вось тут у нас такі рушнік, ён як бы ўвесь агульна паласаты, але зноў-такі ў яго на адным канцы ёсць малюнкі паступовыя рознай шырыні, зноў-такі, каб паказаць, як ён робіцца. У нас усяго 4 ніты, яны запраўлены складаным вобразам, каб у нас атрымаўся малюнак, падобны на такія слупочкі. Кожны такі слупочак, ён будзе вельмі прыгожа іграць светам, калі рушнік будзе гатовы. Толькі і дзівішся, назіраючы, якой непросты і фізічна, і інтэлектуальна была гэта жаночая праца. Увогуле ў вёсках звычайна да жанчыны ткалі, але ж гэта не лічылася зноў-такі вось лёгкай працай. Казалі, што мужыкі, як мужыкі працуюць у полі, звычайна так жанчыны ткуць, што гэта амаль што тое, што араць ці нават сеяць. Трэба быць вельмі супакоеным знутры, каб зноў-такі не зарабіць памылку. Безумоўна, даўжыня рушніка завісіла ад яго прадназначэння. Напрыклад, калі гэта быў вясельны рушнік, ён мог быць 3, а то і болей метра. Чаму? Таму што лічылася, што які будзе рушнік на вяселлі, такім будзе жыццё маладых. Калі рушнік будзе занадта кароткім, мабыць, яны хутка разыдуцца ці нешта. А хто рушнік павінен быў рабіць? Зноў-такі рушнік магла рабіць сама маладая, маглі рабіць нехта з яе сям'і. Але нельга было яго набываць. Таму што лічылася, што ты іншы лёс набываеш, іншы жанчыны. Калі, напрыклад, гэта пахавальныя рушнікі, яны былі кароткія, бо яны як бы не клаліся ў труну, яны павязваліся на крыжы, і такім чынам людзі маглі знайсці сваіх продкаў. І менавіта па рушнікам, як бы зараз вось у нас фотакарткі на могілках, а раней павязвалі рушнік і ведалі, што вось гэтыя крыжыкі, гэта там Іван, а калі вось гэтае ружа, гэта вось наша там Стэфа. І зноў-такі у кожнай сям'і рабілі малюнкі, якія адлічаліся, адрозніваліся ад іншых, таму і на могілках зноў-такі лёгка было адрозніць свайго чалавека ад як бы прадстаўніка іншай сям'і. Пра маленькіх мы Так, калі нарадзілася. Пра радзіны ўвогуле, што з імі было звязана, справа ў тым, што ўвогуле былі рушнікі, якія не мелі малюнка. Яны былі белыя, і яны звычайна рабіліся, калі чалавек нараджаўся. Пасля іх маглі дадаткова вышываць, як бы гэта таксама пазначала этапы ў жыцці чалавека. Вось, акрамя таго, рушнікамі, калі такое ў хаце адбывалася, зноў-такі трэба было як бы задобрыць і бабку, якая храсціла дзіцю, і хросных бацьку з маткай. Вось таму і брушніков трэба было шмат. А тут да размовы пра традыцыі ткацтва далучыліся госці-наведвальнікі. І так дарэчна, бо самы час і для маленькіх цікава пазнаёміць, так бы мовіць, малой формай – паясамі. Кроме того, ткачество поясов у нас представлено. Это ткачество на бердичке и ткачество на карточках. То есть это был маленький ткацкий станок, который брали с собой подростки и могли сидеть вот ткать такие поясочки. Про поясы так само шмат цікавага. Ходить без поясу давней лечилось не только непрыгожа, але и аморально. Не здарма ж вырос, распоясался. Ему цабярэга ему давали. Пояс не допускал до человека дурную энергетику. Таму, калі нараджалася дзіця, яму адразу дарылі спавівач, звычайны чырвоны і віты. Ён аберагаў малога чалавечка ад хваробы ці нешчасцяў, а вось разныя вядзьмаркі, чараўнікі і знахаркі паясы не насілі, інакш у іх не атрымлівалася бы варажба. Дарэчы, па малюнкі і па тэхніцы паясы тут таксама розныя. Звычайна паясы рабілі з тых жа нітак, з якіх ткалі паясное адзенне.
нагавіцы ці спадніцы, таму паясы былі ў нас на Беларусі даволі стракатыя. І ёсць вось такі складаны двухбаковы. Знову-такі, гэта такая як бы перабудова беларускага малюнка, да, пад тэхніку, якая была распаўсюджана ў южных славян. Таксама вельмі крапатлівая, вельмі цікавая. Ну, па-беларускі это дошчачкі. Ткацтва на дошчачках. Увогуле гэта тэхніка з'явілася на Беларусі падчас сярэднявечча. Яна прыйшла з Еўропы, таму вось зараз я раблю бы еўрапейскі матыў, але ў народзе гэтая тэхніка трошачкі спрасцілася. Вот тут бери пальчыкамі. Подожди, дай ручку. Вот тут пальчиками бери. И второй подожди, вот так. Сюда пальчик. Так. Попробуй, не бойся, бери вот карточки двумя пальчиками. И вот так двумя руками поворачивай их. Пробуй, не бойся. Вот смотри, они видишь? Вот они ворочаются свободненько, это легко. Особливость гэтых поясов у тым, что яны вельмі трывалые. Лічылася, что пояс повинен был вытрымаць вала. І зразумела, што за доўгі век злучылі паясы народныя звычы. У таго ж авала, калі вялі яго ў новы хлеў на адмысловым паясу, з'яўляўся свой абярэг. І ў даўніну невеста на добры лад павінна была саткаць на пасах каля сотні паясоў. А справа ў тым, што трэба было ўсіх родзічаў задобрыць паясамі, а таксама жыхароў вёскі. Любы чалавек мог стаць і як бы перакрыць шлях вясельнаму поезду, так званому. І тады нявеста як бы выходзіла, дарыла чалавеку паяс, як бы ён ёй кланяўся, ён як бы іх прапускаў далей. Акрамя таго, паясы звычайна яны некалькі жыццёў пражывалі. Спачатку гэта быў паяс, пасля гэта маглі быць аборкі, а пасля гэтай стужкай маглі перавязваць снапы ў полі. Зноў такі сярэднявечныя паясы, яны маглі быць з дэвізамі, з пэўнымі, зноў такі двухстароннія. А таму што калі, ну, ваяры яны ішлі ў іншы край, яны як бы частку сваёй зямлі неслі ў гэтым поясе. Дуже багатая на мудрасць спадчына нашых продкаў, і каб прачытаць яе, усё пра яе дазнацца, пэўна жыцця не хопіць. Адкуль жа умельства ды веды ды галоўныя імкненні падзяліцца ў нашай ткалі? Справа ў тым, што ткацтву я вышылася ў Беларускім дзяржаўным універсітэце мастацтваў, і наш факультэт, ён так і называўся, факультэтам сучаснага мастацтва і традыцыйнай культуры. Але сюды людзі прыходзяць, яны ж цікавяцца. Сюды людзі прыходзяць, яны цікавяцца, яны нават спрабуюць самі стварыць нейкі кавалачак тканіны ці, напрыклад, кавалачак пояса. І зараз гэта такі маркер адраджэння свядомасці. Хутчэй за ўсё, да. Ну, я буду лічыць гэта маркерам адраджэння свядомасці, цікаўнасць да традыцыйнай культуры. А ў майстэрстве саломаплятення беларусу ніхто не перазашоў. Хоць зразумела, што спрадвеку і паўсюдна, дзе зла каласуе, там рамяство. Беларусы избалованы в плане соломы, они очень принципиально относятся, они, безусловно, наверное, все-таки лидеры в соломоплетении, потому что самое филигранное красивое плетение, ну, это признано везде, потому что сколько я ездила на выставки, всегда говорили, о, Белоруссия, это ваша соломка. Вот она сейчас абсолютно белая, такая, как она крашеная, да, вот видите, какой солнечный цвет под листочком особенно сохраняется. Белорусское золото, жито, жить. Цё, поўжня, жніво, нават беларуская назва летняга месяца – жнівень, сувучна жыту. А для народнага майстра саломаплятення – жытняя салома – галоўны матэрыял. Хочу сказаць, што нашы пра-пра-пра-пра-пра-пра забілі бы нас неізвестна чым, если бы мы вот так вот зелёную её сжалі з поля. Потому что, прежде всего, функция у неё такова, чтобы накарміць. А уж потом все остальное, это и подстилка скоту, это и крыша, это и посуда, которые изготавливались, и, элементы одежды, да, такие как соломенные шляпы, которые сейчас очень тоже популярны стали для промыслов.
безусловно. Для художественной ценности, чтобы она, у нее был хороший цвет, чтобы она не была еще ломкой и пересохшей. Вот самое время сейчас ее собирать. Конік золотої гриви, дзюнні квітки, золоті пір'я невідомих птушок – усе від гетої білоруської соломки. У жаночих руках яна спрадвеку перетворалася у нешто незвичайне, наприклад, у ажурні павуки, які були для хати не тільки повітряно-легким упригожуванням, але й лічилися магічним ахоўнікам насільнику дома. І у руках сучасного майстра їй належало прості непростий шлях традиційного перетворення. Все, что современное, это даже то традиционное, которое делается сегодня, оно все равно же, безусловно, современное. Так что здесь все современное. А из традиции я бы, наверное, назвала все-таки техники. Они традиционные своей технологией изготовления, своим плетением. Особенно вот такая мережка, ее называют, и плетка-зубатка вот такая. Вот зубатка – это была основа наших традиционных шляп белорусских. Вот это, безусловно, традиционно. Знаете, что это за богатство, нет, да? Нет? Как? Женщина просто обязана знать. Технологию изготовления – это наши белорусские бусинки, патерки, которые носили, соломенные бусы. Вот они такие легкие, практически невесомые. В современном исполнении могут они декорироваться как… Ну, безусловно, это традиционное, так ведь? Что у нас еще из традиций здесь? Это, безусловно, все, из чего делалась раньше обереговая игрушка, ну, так скажем, потом забавлянки для малышей, поставим сюда, и вот такие прообразы животных. Скрученная и согнутая, связанная у пучки солома, переутворилась у руках майстра спочатку у простого коника, потом с роскошной гривой. Пока она заплетена в косы, чтобы потом расплести и получить вот этот вот эффект. Грива может быть различной. Это заплетенная грива. Да. Да, да, да. Мы ее заплетаем, потом расплетаем, и получается вот. Герой многих по вере и казок завсёды сопровождал мужчину. И был ему дарацем и оборонцем. Казаш – символ уроджаю плодовитости, а соломяная лялька – мати-праматі, оборонцы жанчын и видовочный правообраз першого зажиночного и опошнего дожиночного снопов. Ваява соломяного коника, до речи, есть на памятной монете Национального банка Республики Беларусь. Вось такая пошана до рамяства, с яким протягнем, ну, хоть поверховное знакомство. Пока мы были в поле, я показывала, да, как ее сортируют. И, в общем-то, если сейчас вытяну отсюда соломину, то мы узнаем, что вот здесь вот у нас был колос, да, вот это вот как раз-таки первое междуузлие, вот это, которое самое считается ценной. Потом солому очищают и ее вот так формуют. Вот в такие жгутики. И разбирают ее по толщине и по длине. Можно сказать, что сейчас ее и окрашивают, но на самом деле окрашивали солому всегда, потому что вот это окрашено луковой шелухой, да, у нее такой замечательный, тускловатый немножечко, но натуральный, красивый цвет. А раньше тоже и березовыми листьями окрашивались в зеленые оттенки, какие-то оттенки, безусловно, придавались. Тем более могу сказать такой секрет, что как бы ни окрашивали солому, как бы ее ни выбеливали, это все равно трава, и она со временем приобретает опять свой цвет травы, которая полежала какое-то время. То есть такой вот немножко тяжеловатый желтый цвет. Да, такой вот, все-таки это растение. Неповторное, неподробное белорусское золото. И это не просто фигура оговорки. Визитовка краины, якая вызначила Беларусь и сорот братерских советских народов у социалистичном споборництве фабрик мастацких вырабов. И сегодня у свете знакомита Беларусь своими майстрами, захавальниками традиций. Я покажу самую простую, самую традиционную вот такую вот зубаточку. Как плести. Плетется она из четырех соломин, но нет смысла их связывать, как всегда, да, поэтому обычно делали это так, две соломины, просто перегибали между собой. Вот. И за этой для мастера немудрагелистой справы у повольной размове высветляется, что мастерство от мати, якая лечилась у передовиках экспортной группы на фабрице мастацких вырабов, але и бездокорная якость не вызволяла от плана на вот усю семью.
Честно скажу, что даже мой папа какие-то элементы ей подплетал. Глядя телевизор, сидя на диване, ругался, но тем не менее нужно было успевать. Совсем нужно было справляться. Ну, я так думаю, что с какого-то такого небольшого умения где-то когда-то что-то делала, и началась вот эта вот ярмарочная деятельность. А началась она, наверное, с того, что это самый дешевый способ путешествовать, потому что когда ты едешь на ярмарку, как я сейчас почти каждое лето, а когда ты едешь еще и там и можешь денег заработать, да, показать себя, посмотреть, чему-то научиться, безусловно. Не знаю, как так случайно стала мастером соломоплетения Республики Беларусь, членом Союза мастеров народного творчества. Ну, вот так вот и образовывается наша замечательная плетка. Звала моя мамочка, вообще зубатка, соломенная лента. Такая. На одну такую шляпу ее идет 17 метров, если она средняя по толщине. Если вот такая поменьше, то я так думаю, что 20 метров идет на мужскую шляпу. Где-то вот такой вот ленты. Угу. Покажу. Святая святых. Очень я люблю шляпки всяческие. Вот это вот донышко начала вот такой вот мужской белорусской шляпы. Вот так по спирали потом пришивается. На женскую шляпу уходит где-то 3000-3200 стежков, а на мужскую шляпу с полями от 3500. Гэта дагаворкі пра тое, а колькі каштуе ваша шляпка? А як жа ацаніць працу рук і фантазію творца? Сёння не толькі на модных паказах саламяныя шляпкі зноў на піку папулярнасці. Ой, я уж не знаю, что, наверное, возврат ко всему натуральному, я так думаю, потому что натуральные ткани, да, льняные, наконец-то мы перестали бояться там, вот, что у нас где-то что-то помялось. Угу. Творчество, оно во все времена было творчеством. Если кто-то сделал прямо экры, а кто-то загнул, это же уже разнообразие какое. Украсить свою шляпу там элементарно, да, лентой какой-то, колокольчиком или еще, это же в любые времена, мне кажется, можно было. Ну, а это уже пшеничная солома, из пшеницы лента немножечко другая. Она и по цвету отличается, она и по структуре своей, она тоньше, легче. И вот это вот будет канатье в будущем. Саламяныя капялюхі, жаночыя галаўныя ўборы – сёння сапраўдныя мастацкія творы. Не зусім кананічныя па шчырасці, але вось такое цудоўнае сцэнічнае ўбранне ўжо ўспрымаецца як традыцыйна беларуская. Шлюбная пара ад майстра Алы для тых, хто знайшоў нашу папараць-кветку. Всегда говорю, корни где-то вот все равно там. Это та фата, которая должна была фактически прообраз рушника, который потом одевался на голову, и из него формировалась все равно намитка на голову. Ну и такой же традиционный головной убор мужской, ну в таком же нетрадиционном исполнении немножко, потому что, ну, наверное же, они як-то тую папороть-кветку шукали. И неде по лесе лазили. И вот она где-то порвалась, где-то вот папоротники сквозь нее торчат из разных дыр буквально. Як оказалось, традиционное мастацкое рамёство зусім не архаика, ці музейный набыток, а вельми сучасная з'ява. І справа тут не толькі ў нашым усведамленні іх каштоўнасці, як арганічнай часткі нацыянальнай культуры, неабходнасці падтрымліваць, адраджаць, развіваць мастацкую спадчыну нашых продкаў, хутчэй у натуральным імкненні да творчасці, якой вось спадарыня Алла, працуючы педагогам дашкольнага выхавання, і рэалізавала праз саломку. Это хобби. Это безусловно хобби. Даже у мастера народного это хобби? Да, это хобби. Уражайтеся, натхняйтеся, шукайте. І, магчыма, тихім шепотом роднага мінулага адкрыецца вам спадчына творца. Это не значит, что все станут сразу мастерами, да? Кстати, когда была с фабрики, я ее дома видела вот только в таком виде. И я даже приблизительно не знала, как она выглядит в поле. Но когда научилась жать, вот сейчас это медитативное какое-то действие. Ты и отдыхаешь, и наполняешься, и дышишь. И вот это общение с природой. И даже мои нелюбимые мухи становятся на этот период времени мне абсолютно любимыми существами.